Вітаю, гэта Тимофей, і вы слухаеце новы выпуск падкаста праз космас. Сённяшні выпуск атрымаўся амаль цалкам пра месяц. А менавіта пагаворым пра новыя выклікі і пра новыя рызыкі ў праграме Артемис, пра планы ЗША пабудаваць пастаянную базу на месяцы, а таксама пра астэроід 2024 YR4, які, як высветлілася, усё ж не ударыць па месяцу ў 2032 годзе. І напрыканцы некалькі бліжэйшых астранамічных падзей: вясновае раўнадзенства і прыгожае збліжэнне месяца з Юпітарам. НАСА працягвае рыхтаваць праграму Артемис да вяртання чалавека на месяц. Але новая справаздача інспектара агенцтва паказвае, што ў гэтай падрыхтоўцы ўсё яшчэ ёсць сур'ёзныя праблемы. У справаздачы адзначаецца, што НАСА сапраўды працуе над зніжэннем рызыкаў для будучых месяцовых місій. Але ў падыходзе агенцтва ўсё яшчэ існуюць прабелы. І гаворка тут ідзе у тым ліку пра выпрабаванне некаторых ключавых сістэм пасадачных модуляў і пра аналіз таго, як экіпаж можа выжыць у розных аварыйных сітуацыях. Інспектары таксама адзначылі даволі жорсткую рэальнасць, як і падчас місій Апола больш за 50 гадоў таму, калі астранаўты Артемис апынуцца ў небяспечнай сітуацыі ў космасе або на паверхні месяца, НАСА не мае магчымасці арганізаваць выратавальную місію для экіпажа. У справаздачы падкрэсліваецца, што НАСА спрабуе змягчыць і прадухіліць небяспекі, звязаныя з месячнымі пасадачнымі апаратамі, якія распрацоўваюцца кампаніямі SpaceX і Blue Origin. Але нават пры гэтым у праграме ўсё яшчэ існуюць праблемы. Напрыклад, у тым, як праводзяцца выпрабаванні сістэм і як аналізуюцца сцэнары выжывання экіпажа ў выпадку катастрафічнай, але не смяротнай аварыі. Паралельна ж НАСА рыхтуе ракету СЛС і карабель Orion для запуску місіі Артемис-2. Зараз запуск плануюць прыкладна на 1 красавіка. Місія працягнецца 10 дзён, 4 астранаўта павінны абляцець месяц і вярнуцца назад, без высадкі на паверхню нашага натуральнага спадарожніка. Пра гэту місію я зрабіў асобны выпуск падкаста, таму вы заўсёды можаце падрабязней паслухаць яго. Першапачатковы ж палёт Артемис-2 планаваўся на пачатак лютага, але запуск перанеслі. Спачатку гэта было з-за уцечак вадароднага паліва, а потым праз праблемы ў сістэме ціску паліва верхняй ступені ракеты. У выніку СЛС давялося вярнуць у тэхнічны ангар для рамонту. Цяпер гэта праблема ўжо вырашаная, і НАСА плануе правесці фінальную праверку гатоўнасці ў бліжэйшы час. Калі ўсё пройдзе добра, ракету зноў вывезуць на стартавую пляцоўку прыкладна 19 або 20 сакавіка. Там ужо пачнуць падрыхтоўчыя работы перад запускам. Тым жа часам тое ж самае НАСА 27 лютага абвясціла пра значныя змены ў праграме Артемис. Агенцтва плануе запусціць дадатковую місію ўжо ў наступным годзе, і гэта будзе Артемис-3 у новай канфігурацыі. Карабль Orion спачатку выйдзе на арбіту Зямлі для правядзення стыкоўкі і праверкі аднаго, а можа нават 2 месячных пасадачных апаратаў, якія зараз распрацоўваюцца. На аснове вынікаў гэтых выпрабаванняў НАСА спадзяецца ў 2028 годзе правесці нават 2 місіі з высадкай на месяц, выкарыстоўваючы адзін або абодва пасадачныя модулі ў залежнасці ад таго, які з іх будзе гатовы к гэтаму тэрміну. Гэтым місіям будуць папярэднічаць беспілотныя тэставыя пасадкі. Варта адзначыць, што справаздача інспектара была завершана яшчэ да таго, як НАСА абвясціла пра новую архітэктуру місій. Таму асноўная ўвага ў дакуменце надавалася пасадачнаму модулю SpaceX, які павінен быў выконваць першыя 2 пасадкі. Модуль жа ад кампаніі Blue Origin павінен быў далучыцца да гэтага пазней. Але цяпер НАСА плануе выкарыстоўваць той апарат, які будзе гатовы
першым. Пасадачны апарат SpaceX гэта будзе мадыфікаваная версія Starship. Каб такі апарат змог даляцець да месяца, яго трэба будзе заправіць на нізкай арбіце зямлі. Для гэта спатрэбіцца прыкладна каля 10-20 запускаў танкераў Starship. Па плане SpaceX задоўга да місіі на месяц будзе запускаць спецыяльнае судна-сховішча для паліва. Гэтае судна будзе ці будуць паступова запаўняць старшипы, якія будуць стартаваць прыкладна раз на тыдзень з пускавых пляцовак у Фларыдзе і Тэхасе. Але тут таксама ёсць вялікая праблема. Запраўку ў космасе ў такіх маштабах ніколі раней не праводзілі. Акрамя таго, пакуль невядома, як SpaceX будзе змагацца з пастаяннымі стратамі крыягеннага паліва, якое нагрываецца і паступова выпараецца. А калі ж SpaceX усё ж такі вырашае гэтыя праблемы, і калі гэта судна-сховішча для паліва на нізкай калязямной арбіце будзе поўнае, Starship Lander запусціць, ён аўтаматычна атрымае паліва на арбіце і адправіцца да месяца, дзе выйдзе на арбіту і будзе чакаць прыбыцця экіпажа на караблі NASA Orion. Blue Origin таксама плануе падобную схему. Іх пасадачны апарат таксама будзе спачатку запраўляцца на арбіце зямлі, пасля чаго толькі паляціць на месяц. Там яшчэ адзін дадатковы танкер папоўніць паліва для гэтага апарата і даставіць астранаўтаў на паверхню месяца. Інспектары таксама ацанілі рызыкі для экіпажа. Паводле рызыкаў NASA для першых 2 пасадак верагоднасць страты экіпажа складае прыкладна 1 да 40 падчас аперацый на месяцы і 1 да 30 для ўсёй місіі, ад запуску да вяртання. Для параўнання, падчас праграмы Apollo рызыка гібелі экіпажа ацэньвалася як 1 да 10, а падчас палётаў шатлаў фактычны рызыкавы паказчык складаў 1 да 70. Перад тым, як астранаўты адправяцца на паверхню, абодвы пасадачныя апараты павінны прайсці вялікую серыю выпрабаванняў на арбіце месяца. І толькі ж пасля гэтага астранаўты, якія прыляцяць на Эрайне, перасядуць у лендары і спусцяцца на паверхню. І тут зноў ёсць яшчэ адна складанасць, куды ж без іх. Пасадка каля паўднёвага полюса месяца значна цяжэйшая, чым тыя, што рабілі экіпажы Апалона каля экватара месяца. Па словах інспектара, там ёсць схілы да 20 градусаў, што стварае праблемы для навігацыі і пасадкі. А ў выпадку Starship гэта асабліва небяспечна, бо яго вышыня каля 52 метраў, гэта прыкладна як 14-павярховы будынак. Існуе рызыка, што пасля пасадкі інерцыя можа прывесці да таго, што апарат проста перакуліцца. Пры гэтым патрабаванні NASA да бяспечнага нахілу складаюць толькі 8 градусаў. Апарат пад назвай Blue Moon ад Blue Origin мае вышыню каля 16 метраў і таксама можа сутыкнуцца з падобнай праблемай. Калі нахіл будзе занадта вялікі, гэта можа перашкодзіць працы абсталявання, напрыклад, люка, праз які астранаўты павінны выходзіць і вяртацца ў пасадачны апарат. Для параўнання месячныя модулі Apollo былі ўдвая ніжэйшыя за Blue Moon і прыкладна ў 7 разоў ніжэйшыя за Starship. І ёсць яшчэ адна інжынерная дэталь. У пасадачным апараце Blue Origin астранаўты змогуць спускацца на паверхню месяца па лесвіцы. Бо люк знаходзіцца ўсяго прыкладна ў 1,8 метра ад грунта. А вось у Starship экіпажу давядзецца карыстацца знешнім ліфтам, каб спусціцца з кабіны прыкладна з вышыні 35 метраў. Гэта каля 10 паверхаў. І хоць на фоне такіх задач, як арбітальная заправка або страты паліва, гэта можа выглядаць дробязю, але ў NASA лічуць ліфт адной з галоўных рызык. Справа ў тым, што зараз іншага спосабу падняцца ў карабель SpaceX з паверхні месяца проста няма. А калі ліфт раптам адмовіць?
НАСА патрабуе, каб крытычныя сістэмы мелі як мінімум адну рэзервовую абарону ад катастрафічнай адмовы. SpaceX зараз працуе над надзейнай канструкцыяй ліфта з некалькімі дубляванымі механізмамі. НАСА ж у сваю чаргу патрабуе ад SpaceX прапанаваць альтэрнатыўныя спосабы вяртання экіпажа ў карабель, калі ліфт раптам заклініць або ён выйдзе з ладу, пакуль астранаўты будуць на паверхні месяца. У ЗША ўсё больш сур'ёзна разглядаюць ідэю стварэння пастаяннай базы на месяцы. Камітэт Сената ЗША даручыў НАСА пачаць працу над такой базай як мага хутчэй. Паводле прапанаванай заканадаўцам ініцыятывы, гэты аванпост павінен стаць навуковай лабараторыяй і выпрабавальным палігонам, дзе астранаўты будуць развіваць тэхналогіі, неабходныя для жыцця, працы за межамі арбіты нашай планеты. Адна з прычын такога паскарэння – гэта геапалітычная канкурэнцыя. У Кангрэсе і ў адміністрацыі ЗША ўсё мацнейшая занепакоенасць тым, што Кітай і Расія развіваюць уласны праект месяцовай базы. У кароткім тлумачэнні да законапраекта Сената нават прама сказана, што ЗША павінна стварыць сваю базу, цытата, каб апярэдзіць кітайцаў, цытата, каб дамінаваць на месяцы, кантраляваць стратэгічную тэрыторыю ў космасе і вызначыць правілы 21 стагоддзя. Амерыканскую базу плануюць размясціць каля паўднёвага полюса месяца. Гэта адзін з самых стратэгічных важных рэгіёнаў, бо там знаходзяцца каштоўныя рэсурсы. У першую чаргу гэта вадзяны лёд. Вада можа выкарыстоўваецца для сістэм жыццезабеспячэння і пераўтварацца ў ракетнае паліва для далейшых палётаў. Дакладнае месца будучай базы будзе залежыць ад многіх фактараў: рэльефу, колькасці сонечнага святла, тэмпературных умоў, магчымасці падтрымліваць сувязь з зямлёй і доступу да рэсурсаў. Пры гэтым паўднёвы полюс не адзіны магчымы рэгіён. Некаторыя месцы каля экватара маюць іншыя перавагі. У гэтых раёнах знаходзяцца вялікія падземныя лававыя тунэлі, утвораныя старажытнай вулканічнай актыўнасцю. Яны могуць служыць натуральным шчытом ад сонечнай радыяцыі і мікраметэарытаў. Такія структуры таксама здольныя абараняць базы ад экстрэмальных тэмпературных перападаў, якія бываюць на месяцы днём і ноччу. Унутры такіх лававых труб тэмпература паводле ацэнак можа заставацца каля камфортных 17 градусаў на працягу ўсяго года, што робіць іх вельмі прывабнымі для будучых баз. Яшчэ ж адна праблема – гэта энергетыка. На месяцы адзін дзень доўжыцца каля 14 зямных дзён, пасля чаго наступае 14 дзён поўнай цемры. Сонечныя панелі могуць працаваць толькі палову гэтага цыкла. Каб падтрымліваць пастаянную прысутнасць людзей, НАСА разам з Міністэрствам энергетыкі ЗША распрацоўвае ядзерныя рэактары дзялення. Плануецца выкарыстоўваць рэактары магутнасцю каля 40 кілават, якія будуць запускацца з зямлі ў неактыўным стане і актывавацца ўжо на паверхні месяца. Каб жа абараніць экіпаж ад радыяцыі, такія рэактары, хутчэй за ўсё, будуць размяшчаць на адлегласці ад базы або засыпаць месяцовым рэгалітам, які будзе служыць натуральным экранам. Але ж выкарыстанне ядзернай энергетыкі на месяцы стварае і юрыдычныя пытанні. Гэта можа супярэчыць дагавору аб космасе 1967 года, які гарантуе ўсім краінам свабодны доступ да любых участкаў. Паколькі надзейная энергетыка – гэта ключавая умова для жыцця на месяцы, пытанні кіравання і захоўвання матэрыялаў для ядзерных рэактараў будуць патрабаваць асобнага міжнароднага рэгулявання. Будаўніцтва базы, хутчэй за ўсё, будзе адбывацца паэтапна. Спачатку спадарожнікі і аўтаномныя ровары будуць вывучаць паверхню, шукаць рэсурсы і пацвярджаць наяўнасць вады. Паводле планаў на 2030-е гады роботы могуць прыбыць на месяц загадзя і падрыхтаваць месцы для пасадкі.
павыраўноўваць паверхню і паўтвараць больш цвёрдыя пасадачныя пляцоўкі. Гэта дапаможа паменшыць шкоду ад вельмі абразіўнага месячнага пылу, які ўзнімаецца падчас пасадкі модуляў. Жылыя ж сегменты базы хутчэй за ўсё будуць збірацца з некалькіх частак, падобна на тое, як будавалі калісьці міжнародную касмічную станцыю. Сучасныя праекты прадугледжваюць модулі, якія можна сціснуць для транспарціроўкі, а пасля пасадкі разгарнуць. Пазней могуць з'явіцца больш пастаянныя структуры. Напрыклад, з дапамогай мікрахваляў або лазераў можна будзе плавіць або запікаць месяцовы рэгаліт, ствараючы цвёрдыя абалонкі вакол модуляў. Такія канструкцыі павінны абараняць базу ад мікраметэарытаў і касмічнай радыяцыі. Але ва ўсіх гэтых размовах, пакуль праектах, ёсць і фінансавы аспект. Пастаянная дзейнасць на месяцы запатрабуе больш рэалістычнай ацэнкі бюджэтаў. Бюджэт жа NASA застаецца амаль нязменным, а павелічэнне колькасці місій Артеміс будзе павялічваць нагрузку на агенцтва. Пакуль жа гэта ўсё планы, толькі размовы, і тэрміны ж выглядаюць вельмі зусім нерэалістычнымі. Яшчэ адна навіна, пра якую можна сказаць так, то яшчэ адна патэнцыйная касмічная пагроза, знятая з павесткі дня. NASA афіцыйна заявіла, што астэроід 2024 YR4, пра які, дарэчы, я распавядаў калісьці ў папярэдніх выпусках падкаста, не ўдарыць па месяцы ў 2032 годзе. Яшчэ ж у мінулым годзе існавала невялікая нявызначанасць у разліках арбіты гэтага астэроіда. Паводле папярэдніх ацэнак заставалася невялікая верагоднасць таго, што гэты касмічны камень можа сутыкнуцца з месяцам. Але новыя назіранні, зробленыя касмічным тэлескопам імя Джеймса Веба, паказалі, ніякага сутыкнення не будзе. Назіранні былі праведзены 18 і 26 лютага. На падставе гэтых дадзеных эксперты з NASA разлічылі новую, значна больш дакладную траекторыю. І згодна з іх ацэнкамі 22 снежня 2032 года астэроід проста праляціць міма месяца на адлегласці каля 21 200 кіламетраў. Ранейшыя ж мадэлі былі менш дакладнымі і нават паказвалі, што верагоднасць удараў па месяцу складае каля 4,5%. Нагадаю, што сам жа гэты астэроід 2024 YR4 быў адкрыты ў канцы 2024 года сістэмай Atlas, якая працуе ў Чылі. У пачатку 2025 года назіранні былі яшчэ настолькі недакладнымі, што астраномы нават дапускалі вельмі малую верагоднасць, што гэты астэроід можа ударыць па зямлі. Гэты сцэнар хутка быў выключаны, але магчымасць удару па месяцу заставалася нявызначанай крыху даўжэй. З вясны ж 2025 года назіраць астэроід стала вельмі цяжка. Ён аддаляўся і станавіўся занадта слабым для большасці тэлескопаў. І толькі ў мінулым месяцы яго зноў удалося зафіксаваць. Дарэчы ж, такія падобныя сітуацыі гэта не рэдкасць. Калі новы астэроід толькі адкрываюць, першыя разлікі яго арбіты могуць быць даволі непэўнымі і недакладнымі. І часам з'яўляецца ўражанне, што існуе рызыка касмічнага сутыкнення. Але ж з новымі назіраннямі траекторыя удакладняецца і небяспека звычайна знікае. Класічны прыклад – гэта астэроід 99942 Апофіс. Калі яго адкрылі яшчэ ў 2004 годзе, астраномы давалі невялікую верагоднасць таго, што ён можа ударыць па зямлі ў 2029 альбо ў 2036 годзе. Але ж новыя назіранні ў 2013 годзе цалкам выключылі такую магчымасць. І цяпер гісторыя з астэроідам 2024 YR4 прыйшла таксама да падобнага выніку. Але цікава ўявіць, што падбылося, калі б сутыкненне ўсё ж такі здарылася. Паводле ацэнак, астэроід мае дыяметр каля 60 метраў. Это прыкладна як 15-павярховы будынак. Такі астэроід мог бы стварыць на месяцы кратар шырынёй каля 2 кіламетраў.
А пры такім удары ў космас было б выкінута велізарная колькасць матэрыялу. Шмат фрагментаў разляцеліся б вакол месяца і выйшлі б на арбіту. Частка гэтага матэрыялу магла б нават дасягнуць навакольнай прасторы вакол месяца. І што самае цікавае, такі выбух можна было б убачыць зямлі і, хутчэй за ўсё, неўзброеным вокам. Але ж, як я казаў раней, гэтага не адбудзецца і гэтага мы не пабачым. Прынамсі з гэтым астэроідам. Вось і ўсё, гэта ўсе навіны ў гэтым выпуску. Усе яны былі звязаныя так ці інакш з месяцам. І гэта не было запланавана загадзя, проста так супала, што ўсе апошнія падзеі круцяцца менавіта вакол нашага натуральнага спадарожніка. У наступным выпуску паспрабую зрабіць навіны не толькі пра месяц. А каб не прапусціць новыя выпускі і пачытаць нешта цікавае, раю падпісацца на сацыяльныя сеткі падкаста. Ляцім да падзеяў. Цікавая астранамічная падзея адбудзецца 20 сакавіка. У гэты дзень настане вясновае раўнадзенства і ў паўночным паўшар'і афіцыйна пачнецца астранамічная вясна. Калі хтосьці слухае з паўднёвага паўшар'я, то у вас пачнецца восень. У гэты момант сонца перасякае нябесны экватар і працягласць дня становіцца амаль роўнай працягласці ночы. Менавіта таму гэтая падзея і называецца раўнадзенствам. Вясновае раўнадзенства, як і восеньскае, гэта момант, калі ні адно з паўшар'яў зямлі не нахілена ў бок сонца. У выніку сонца знаходзіцца амаль дакладна над зямным экватарам. І абодва паўшар'і атрымліваюць прыкладна аднолькавую колькасць сонечнага святла. Пасля ж гэтага сітуацыя пачне змяняцца. У сакавіку паўночнае паўшар'е паступова нахіляецца бліжэй да сонца, і таму дні становяцца ўсё даўжэйшае. Сонца пачынае ўзыходзіць раней, а заходзіць пазней. Менавіта з гэтага моманту мы адчуваем, што вясна сапраўды пачынае набіраць сілу. З астранамічнага пункту гледжання раўнадзенства гэта таксама вельмі дакладна вызначаны геаметрычны момант. У гэты час экліптыка і нябесны экватар перасякаюцца. Экліптыка – гэта уяўная лінія, якая паказвае шлях сонца на небе на працягу года. А нябесны экватар – гэта праекцыя зямнога экватара на нябесную сферу. І гэтыя дзве лініі нахілены адна да адной прыкладна на 23,4 градуса. Менавіта гэты нахіл нашай планеты і робіць магчымым поры года. Калі паміж экліптыкай і нябесным экватарам не было гэтага кута, на зямлі б не існавала б ні летняга, ні зімовага сонцастаяння, ні дзён раўнадзенства. І ўвесь год працягласць дня і ночы была б амаль аднолькавай. 26 сакавіка месяц дасягне фазы першай чвэрці, і ў той жа час ён будзе блізка з планетай Юпітер. Такія збліжэнні давольна прыгожыя і лёгкія для назірання. Калі надвор'е будзе яснае, месяц і Юпітер можна будзе ўбачыць побач проста неўзброеным вокам. Юпітер – гэта самая вялікая планета нашай сонечнай сістэмы, і на начным небе яна выглядае як вельмі яркая зоркападобная кропка. Калі месяц апынаецца побач з ім на небе, гэта робіць сцэну яшчэ больш відавочнай. Гэта якраз адзін з тых выпадкаў, калі не патрэбны ні тэлескоп, ні спецыяльная оптыка ці тэхніка. Дастаткова проста знайсці адкрытае месца з добрым аглядам на неба і паглядзець уверх. І перад тым, як завяршыць гэты выпуск, хачу сказаць вялікі дзякуй усім, хто падтрымлівае падкаст на Patreon ці праз Buy Me a Coffee. Калі вам падабаецца падкаст праз космас і вы хочаце дапамагчы яму развівацца, вы таксама можаце падтрымаць праект на гэтых двух пляцоўках. Нават невялікая падтрымка сапраўды мае значэнне. І гэтая падтрымка дапамагае рабіць новыя выпускі і распавядаць пра космас яшчэ больш. Спасылку на Patreon ці Buy Me a Coffee вы знойдзеце ў апісанні да гэтага выпуску. Дзякуй